З Беларусі ў Літву лятуць дзясяткі аэрастатаў з кантрабандай. Гэта нелегальнае перасячэнне мяжы. Гэта пагроза авіяцыйнаму руху. Літва зачыняе мяжу. Але ў некаторых свая рэальнасць. И повод придумали абсурдный: воздушные шары. Даже для такой мелкой страны, как Литва, это мелко. З-за гэтых метэаралагічных шароў для перавозкі кантрабандных цыгарэт з Беларусі у Літве чатыры разы былі закрытыя аэрапорты, што ўсяго закранула больш за 140 рэйсаў і больш за 20 тысяч пасажыраў. Намучыліся і беларусы, якія праз Літву хацелі трапіць далей у Еўропу. Але ў некаторых ізноў свая рэальнасць. Эх, все-таки бесконечно можно смотреть еще и на то, как наши западные соседи закрывают, открывают границу. Ужо і міністр замежных справаў Беларусі Максім Рыжанкоў заявіў, што не адмаўляе фактаў кантрабанды шарамі з Беларусі. То, что летали когда-то эти шары с контрабандой каких-то сигарет, так это ж всю жизнь они летали. Есть такие контрабандисты наверняка. То бок ён пагадзіўся, што факты гэтыя не прыдуманыя. Дык а ў чым тады праблема? Што так напружыла Літву гэтым разам? Патлумачыць нам гэты момант літоўскі вайсковы эксперт Дарыюс Антанайціс. Аэростаты с контрабандой на сегодняшний день намного больше начали летать. И это начало делать очень большую опасность для полетов гражданских и других самолетов. Поэтому, естественно, мы можем бороться с контрабандой в Литве. Но мы также знаем, что режим Лукашенко, он контролирует также и контрабандистов и других преступные группы. Поэтому то, что летят такие большие количества аэростатов с контрабандой из Беларуси, так это точно не без ведомства режима Лукашенко. Если мы что-то можем сделать, но также если режим Лукашенко ничего не хочет делать, так в этом случае мы должны тоже принимать меры. И одна из мер — это закрытие границы. Усё здаецца надзвычай проста. З Беларусі павялічваецца колькасць аэрастатаў. Літва гэта ўспрымае як небяспеку і зачыняе мяжу, каб прымусіць Менск змагацца з кантрабандыстамі ў сябе. А блізкі да МЗС Беларусі тэлеграм-канал «Глас МИДа» пачынае гістэрызаваць і параўноўваць сітуацыю з лабараторыяй па выпрабаванні межаў чалавечага цярпення. Вось цытаты. Шматдзетная маці з Нямеччыны, чые дзеці плакалі ўсю ноч у аўтамабілі. Водители-дальнобойщики, вымушаныя спаць у кабінах без элементарных умоў. Падарожнікі, чые пляны абрынуліся раптоўна. Усе яны аб'екты ў жорсткім эксперыменце пад назвай «Памежны садызм», піша «Глас МИДа». Прапагандысты ж у гэты самы час спрабуюць жартаваць і самі рагатаць са сваіх жа жартаў. Але атрымліваецца так сабе. Может быть, там у них какое новое подразделение завели. Дуют себе и пускают шарики. И всегда ведь будет повод пошуметь. Такой дасціпнай спрабавала быць Людміла Гладкая з Савецкай Беларусі. Людміла, яшчэ раз. Беларусь не адмаўляе, што гэтыя аэрастаты заляцелі туды з беларускай тэрыторыі. А калі заляцелі і так шмат, то Літва прыняла рашэнне дзейнічаць, зачыніць мяжу. Нагадаю, апошні раз іх было ажно 60 штук, як паведамляў літоўскі бок. Літоўскі эксперт патлумачыў, з чым можа быць звязанае павелічэнне такой колькасці шароў. 60 мы только их увидели, но еще сколько мы их не увидели, потому что не все аэростаты видны на радарах, и не всегда они летают так высоко, что радары их видят. Почему это так случилось, сказать сложно. Возможно, что это, опять же, ветер такой идет, и все-таки контрабандисты хотят использовать это. Потому что по одним меркам, то, что цена или оборот этой контрабанды может достигать и полумиллиарда евро. Поэтому, естественно, что для контрабандистов как можно больше сделать этот оборот, это лучше. Для Літвы існуе рызыка, што авіякампаніі, якія лятаюць у Літву і з яе, могуць перагледзець свае расклады з прычыны перыядычнага закрыцця паветранай прасторы. Шары летают высоко. Последний шар летел на 13 километров в высоте. То есть, если коммерческие самолеты летают где-то 10-11 километров, так этот летел 13 километров. Также эти шары летят по той же стороне или по тому же коридору, как и летят в Вильнюсский аэропорт самолеты. Это тоже очень опасно. То, что говорят, как эти шары обеспечены, я только могу сказать то, что я читал в медиа. То есть это есть сим-карты из телефонов. И если GPS есть, который активируется уже, когда упал этот баллон, и тогда он посылает сигнал. Так, естественно, по этому сигналу так тоже и смотрят и наша полиция, как их найти. Но шары все-таки не летают на разных высотах. Это очень зависит и от силы ветра, и также от так называемых термиков. То есть, когда теплый воздух идет вверх, а холодный вниз, угадать, на какой высоте может этот аэростат, это практически невозможно. Літоўцы хвалююцца, што гэта нестабільнасць працы аэрапортаў можа паўплываць на шэраг кампаній, якія у выніку могуць пакінуць Літву. Але Людміла Гладкая і далей не разумее. Зачем? Главный вопрос, зачем это было Проблема нужно? Была в воздухе, а они ее Ну решают это на ладно. земле. Вось загадка дык загадка. Аэрастаты запускаюць з Беларусі, але вінаватая Літва. Людміла, калі з Беларусі магчыма запусціць столькі шароў з кантрабандай, то у вас не ўзнікае пытання, а нехта ўвогуле кантралюе беларускую тэрыторыю? Чаму, калі сваякам палітвязню нехта купляе прадукты ў Еўраопце, узбуджаецца цэлы КДБ, следчы камітэт і міліцыя? А калі праз мяжу ляціць кантрабанда на паветраных шарах, то гэта ніхто не бачыць. Хто кіруе краінай? У нас произошла оккупация Беларуси. Я как главнокомандующий как-то вот не заметил. Мігранты з Блізкага Ўсходу і Афрыкі таксама нейкім дзіўным чынам маглі падыходзіць да мяжы, штурмаваць яе. Няхай паспрабуе беларус пайсці ў грыбы ў памежную зону. Лічыце секунды, калі па вас прыедуць. Бо здарэнні з мігрантамі, як неаднаразова заяўлялі ў Вільні і ў Варшаве, кантралююцца Менскам і Масквой, каб уплываць на суседзяў. Ну але давайте паслухаем лагічнае пытанне міністра Рыжанкова. Вы можете сколько угодно обвинять кого-то здесь, в Беларуси, но там-то с той стороны кто? Сапраўды, кто? Естественно, что эти контрабандисты и их арестуют, но тоже нужно понять, что контрабандисты тоже и имеют свою тактику. Например, те шары с сигаретами, которые отпускаются из Беларуси, они уже бывают проданные, и поэтому к месту приземления шаров уже не сами контрабандисты, которые посылают шары, приезжают, а приезжают те, кто купил эти сигареты. И не всех можно так арестовать. С другой стороны, также контрабандисты присылают и детей забрать этот товар. Естественно, что для детей их не можно взять в суд, потому что они малолетние. Так, естественно, что и преступники, они также пробуют как-то эволюционировать. У Літве вядуцца справы па факце кантрабанды з Беларусі. Генеральны пракурор Літвы Ніда Грунскене днямі заявіла, што ў дасудовым расследаванні вызначаюць падазраваных і для іх выбіраюць меру стрымання. Цяпер вядзецца 13 дасудовых расследаванняў. Але эпізодаў вельмі шмат, і яны аб'ядноўваюцца ў дасудовыя расследаванні. Хаця літоўскія палітыкі бачаць у гэтым не толькі злачыннасць, але і гібрыдную атаку. И дроны, и истребители, и дезинформация, и война, конечно, самое главное, которая ведется на континенте. Это вся гибридная война против Европейского Союза. Это все доказывает, что это не случайно. И, конечно, самое главное, это то, что вот такое действие контрабандистов якобы из белорусской стороны, они ведь не может действовать вот так самостоятельно. Але пакуль генпракуратура Літвы не мае інфармацыі аб тым, што транспартаванне кантрабандных беларускіх цыгарэт паветранымі балёнамі ёсць гібрыднай атакай супраць гэтай балтыйскай краіны. Дарыус Антанайціс таксама бачыць у апошніх інцыдэнтах выключна дзейнасць злачынных груповак. На яго думку, у Беларусі іх кантралюе улада і КДБ. На это посмотрел немножко прагматически. Я, опять же, я не хочу критиковать политиков. Политики есть политики, они говорят свои политические дела, но даже со стороны обороны, так я думаю, что все-таки проверять деятельность нашей воздушной обороны с баллонами, ну, немножко так странно. Все-таки так ты можешь проверить, как, например, как россияне со своими самолетами идут через границу, так ты можешь проверить. Ты также можешь проверить, просто используя спутниковые. Разведку и похожие вещи на то, что ты с контрабандными сигаретами пробуешь ПВО, ну, и мне так немножко натянуто. Ад закрыцця мяжы пакутаюць найперш простыя людзі, якія едуць з Беларусі ў аэрапорт у Вільню, або рабочыя, або проста людзі, якія хочуць наведаць сваякоў ці блізкіх па абодва бакі мяжы. Літва спрабуе цяпер вынайсці спосаб барацьбы з лятальнымі аб'ектамі, што прылятаюць да іх з Беларусі. Во-первых, аэростаты — это ничего уникального в Литве нету. Та же самая проблема есть в США, та же самая проблема есть и в Южной Корее, та же самая проблема есть в Израиле. И даже DARPA, это агентура США по научным разработкам, тоже ищет, как решить эту проблему именно аэростатов. Вспомнил аэростат из Китая, который долго летал над США. Поэтому у нас сейчас ищут, как это сделать. Но, естественно, во-первых, это должна полиция сделать разработку, потому что все-таки нужна эта преступная деятельность. На технические средства. Естественно, мы смотрим на эти технические средства. И, например, сегодня было и даже были собраны бизнесы и научные разные университеты, где Министерство экономики и инноваций и такое, как и задание дал с призовым фондом 1 миллион долларов, 1 миллион евро, так что там, чтобы найти какие-то технические противодействия против этих аэростатов. Чытаючы і слухаючы навіны апошніх гадоў з беларуска-літоўскага памежжа, цяжка паверыць, што да 90-х гадоў там увогуле ніколі не было мяжы. І людзі спакойна ўжываліся, ніхто там не ваяваў, не канфліктаваў. А зараз то мігранты з боку Беларусі штурмуюць мяжу, то аэрастаты з Беларусі ствараюць пагрозы авіяцыі. Вось так выглядаюць межы Беларусі зараз. Зірніце, колькі працуе пераходаў на 32 годзе кіравання Лукашэнкі Беларуссю. Калі не лічыць мяжу з Расеяй, з 26 пераходаў Беларусі з Польшчай, Літвой, Украінай і Латвіяй засталося ўсяго тры.